кнігі без літар на камунікат.орг. Напрыканцы Другой сусветнай вайны колькасць беларусаў у польскіх узброеных сілах на захадзе значна павялічылася. А адбылося гэта дзякуючы таму, што з'явілася яшчэ адна крыніца папаўнення польскіх вайсковых частак. Гэта былі нямецкія ваеннапалонныя, палякі, польскія грамадзяне, якія па волі лёсу мусілі апрануць нямецкі мундур у гады акупацыі і потым нейкі час змагаліся ў шэрагах нямецкай арміі. Пасля чаго яны апынуліся ў альянскім палоне, амерыканскім альбо брытанскім. Ну і на падставе таго, што мелі дачыненне да польскай дзяржавы, атрымалі такую магчымасць уступіць у якасці добраахвотнікаў польскай узброенай сілы на захадзе. Трэба значыць, што колькасць гэтых людзей была значная, і яна паўплывала на павелічэнне асабовага складу польскіх узброеных сілаў на захадзе. Сярод іх былі людзі розных нацыянальнасцяў, у тым ліку і беларусы. Кім былі тыя беларусы, якія былі спачатку нямецкімі ваеннапалоннымі, а потым выказалі жаданне служыць у польскіх узброеных сілах на захадзе. Галоўным чынам гаворка ідзе пра жаўнераў 30-й грэнадзёрскай дывізіі СС, якая фармавалася на тэрыторыі, першапачаткова пачала фармавацца на тэрыторыі Польшчы і потым была перакінута у Францыю на фронт. І вось там на фронте у Францыі жаўнеры гэтай дывізіі нейкі час змагаліся супраць англа-амерыканскіх войскаў, а потым апынуліся ў альянскім палоне. Гэта дывізія складалася з былых паліцыянтаў, былых сябраў дапаможнай паліцыі беларускай і не толькі, а таксама у склад гэтай дывізіі увайшлі кадэты Менскай камандзірскай школы беларускай краёвай абароны. І вось калі гэтыя людзі апынуліся у Францыі, яны, уласна кажучы, не мелі ніякай матывацыі, каб змагацца на баку немцаў. Вайна ахілілася ўжо да канца, пра гэта ўсе ведалі, і змагацца пад чужымі штандарамі не было ніякай патрэбы. Нічога дзіўнага, што сярод іх было вельмі шмат уцёкаў. Яны ўцякалі, пераходзілі часамі са зброі на бок альянтаў. Пра гэта сведчаць і нямецкія дакументы, ёсць вельмі шмат нямецкіх дакументаў пра тыя пакаранні ў дачыненні да людзей, якіх схапілі. Дэзерцыя фактычна была масавая з гэтай дывізіі падчас яе знаходжання на фронце ў Францыі, што сталася прычынай адклікання гэтай адзінкі потым у Нямецчыну. Дык вось сярод тых, хто перайшоў на бок альянтаў, было потым вельмі шмат людзей, якія выказалі жаданне працягваць вайсковую службу, тым разам у польскіх узброеных сілах на захадзе. І мы ведаем, што недзе так напрыканцы 44-го, на пачатку 45-го года у шэрагі другога польскага корпуса, напрыклад, трапіла некалькі сот былых жаўнераў 30-й дывізіі. Пераважна гэта былі беларусы. Чым яны адрозніваліся ад іншых беларусаў, якім давялося служыць у другім польскім корпусе? Па-першае, яны мелі крышку іншыя погляды, іншае бачанне свету. Гэта былі людзі, якія ў нацыянальным сэнсе былі вельмі моцна свядомымі, нацыянальна арыентаванымі, так бы мовіць. Калі сярод беларусаў вайскоўцаў вельмі частай з'явай быў нізкі ўзровень нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальнасць, напрыклад, некаторыя падавалі, змянялі на працягу службы некалькі разоў, бо гэта сведчыць пра тое, што не былі моцна перакананы у тым. А вось у выпадку былых нямецкіх ваеннапалонных, вось гэтых менавіта жаўнераў былой 30-й дывізіі, гэтых праблемаў не было. Гэта былі людзі, якія адназначна атаясамлівалі сябе з беларускасцю, мелі сфармаваныя погляды і адрозніваліся такой грамадскай арганізацыйнай актыўнасцю. І неўзабаве пасля таго, як яны трапілі ў шэрагі польскага войска,
в першую чаргу у шэрагі другога корпусу, то яны распачалі арганізацыйную працу. У розных фармаваннях, у розных злучэннях другога корпусу ствараліся зямляцкія камітэты. Такія камітэты былі створаныя, напрыклад, у 5-й крэсавай дывізіі пяхоты, у 30-й дывізіі карпатскіх стральцоў, вось, альбо, напрыклад, у 2-й танкавай дывізіі. Вось гэтыя людзі фактычна сталі ля вытокаў беларускага нацыянальнага руху сярод польскіх вайскоўцаў на захадзе. Гэты рух першапачаткова распачынаўся ў Італіі у 45-м годзе, дзе яшчэ кватараваўся другі польскі корпус, а потым паступова пашырыўся на іншыя краіны заходняй Еўропы. Асабліва гэта адбылося пасля 46-го года, калі ўсе польскія вайсковыя адзінкі на захадзе былі сканцэнтраваны ў адным месцы на тэрыторыі брытанскіх выспаў, на тэрыторыі Вялікабрытаніі. Туды таксама з Італіі ў 46-м годзе быў перакінуты другі польскі корпус. Такім чынам, як бы вось Вялікабрытанія сталася вялікім такім цэнтрам польскай эміграцыі, польскай у сэнсе, што гэта былі людзі, грамадзяне даваеннай польскай дзяржавы. І сярод іх былі таксама беларусы. Былыя жаўнеры 30-й дывізіі разгарнулі вельмі актыўны рух, сфармавалі беларускі камітэт самадапамогі, звярнуліся да вярхоўнага камандавання польскіх узброеных сілаў на захадзе з просьбай, каб ім дазволілі належаць афіцыйна да беларускіх грамадскіх арганізацый. І таксама прасілі, каб сярод польскіх вайскоўцаў можна было распаўсюджваць беларускую прэсу, першую чаргу як бы газету «Беларускія навіны», якая выходзіла ў Парыжы, выдавалася Міколам Абрамчыкам. Дык вось такі загад быў дадзены. Польскае вайсковае камандаванне сапраўды пагадзілася на ўсе патрабаванні вайскоўцаў беларусаў, і вайскоўцы-беларусы маглі належаць да грамадскіх арганізацый. Гэта стала імпульсам да стварэння такіх арганізацый. На пачатку 47-го года было створана ў Лондоне згуртаванне беларусаў Вялікабрытаніі. І сярод заснавальнікаў гэтай арганізацыі ЗБВБ амаль 100% гэта былі вайскоўцы, альбо дзейныя яшчэ вайскоўцы польскіх узброеных сіл на захадзе, альбо толькі здэмабілізаваны, тыя, якія нядаўна як бы былі звольнены са службы. Таму можна сказаць, што стварэнне беларускай пасляваеннай дыяспары у Вялікабрытаніі было б немагчыма без удзелу польскіх вайскоўцаў, беларусаў, якія служылі ў польскіх узброеных сіл на захадзе. Гэта была жаўнерская грамада, вельмі актыўная, якая запачаткавала грамадска-палітычны рух пасляваенны на тэрыторыі Вялікабрытаніі. Акрамя ЗБВБ, былыя вайскоўцы стварылі таксама згуртаванне беларускіх камбатантаў у Вялікабрытаніі, стварылі шмат іншых арганізацыяў, якія існавалі на тэрыторыі Англіі. Вось пра гэта трэба ведаць. Сярод найбольш актыўных удзельнікаў гэтага беларускага руху сярод польскіх вайскоўцаў на захадзе належыць узгадаць Юрку Весялкоўскага, Кастуся Акулу, Віктара Сянкевіча, шмат каго іншых. Так, гэта былі маладыя хлапцы, маладыя юнакі, якім было яшчэ па 18-19 гадоў. Яны былі поўныя запалу, энергіі, каб нешта рабіць, каб нешта ствараць. І вось як бы перыяд службы ў польскім войску такім чынам як бы паўплываў, што яны змаглі дачакацца бяспечна дачакацца канца другой сусветнай вайны і ўзяць удзел у стварэнні фактычна паваеннай беларускай эміграцыі. Не толькі ў Англіі, але з цягам часу таксама і па ўсім свеце. Шмат хто з іх эміграваў, напрыклад, у Канаду, як гэта зрабіў Кастусь Акула, правда, альбо ў ЗША ці ў Аўстралію, дзе таксама ствараліся беларускія арганізацыі з удзелам былых беларускіх вайскоўцаў. Падагульняючы удзел беларускіх вайскоўцаў у польскіх узброеных сілах на захадзе,
Трэба, канешне, тут зноўку ж вярнуцца да пытання колькасці, таму што мы кажам пра іх удзел, але важна таксама ведаць, колькі ж іх было, праўда, ў рэшце рэшт. І на гэта пытанне на дадзены момант ніхто адказаць дакладна не можа. Не таму, што адсутнічаюць адпаведныя крыніцы, таму што ва ўмовах вайны, у вельмі складаных геапалітычных умовах, у якіх адбывалася фармаванне гэтых польскіх адзінак, гэтыя крыніцы, якія мы маем, яны даюць нам толькі часткова адказ на пытанне, колькі ж было беларусаў. Дакладна іх было некалькі тысяч. Мы кажам пра тысячы, мы не кажам пра сотні людзей, мы кажам пра тысячы. Нельга казаць пра дзесяткі тысяч. На маю думку, гэта магло быць ад 3 да 6 тысяч. Зусім не шмат, правда? Але з іншага боку, удзел беларусаў у Другой сусветнай вайне без разгляду таксама іх удзелу у вайне быў бы проста некарэктны, быў бы аднабокі. На якой падставе можна было як бы вызначыць беларусаў, якія служылі ў польскіх узброеных сілах на захадзе? Тут трэба браць пад увагу некалькі крытэрыяў. Па-першае, гэта, канешне ж, крытэрый грамадскай актыўнасці, так? Грамадскай актыўнасці і самаідэнтыфікацыі. Частка ўсё ж паслядоўна ўвесь час лічыла сябе беларусамі і менавіта ідэнтыфікавалася з беларускасцю, нягледзячы на ўсе прыгоды, нягледзячы на ўсю складанасць сітуацыі. Былі выпадкі, калі, напрыклад, вайскоўцы, якія не падавалі сваёй беларускай нацыянальнасці, пасля вайны актыўна заангажаваліся ў грамадскую палітычную дзейнасць беларускай міграцыі. Тут таксама, канешне, гэтых людзей мы павінны разглядаць як беларусаў. Сярод іх быў той жа Петро Сыч, вядомы выканаўца, тэнар Петро Конюх, напрыклад, правда, ён у гады вайны таксама, калі служыў у другім польскім корпусе, то не фігураваў у вайсковай дакументацыі як беларус. Ну і яшчэ адзін чыннік, які трэба ўзяць пад увагу, яшчэ адзін крытэрый, які мы карыстаемся, калі вызначаем нацыянальнасць вайскоўца, гэта, канешне, веравызнанне. Веравызнанне у выпадку беларусаў такім маркерам рэлігійным была прыналежнасць да праваслаўнай канфесіі. У польскім войску на захадзе існавала душпастырства праваслаўнага веравызнання, былі святары, былі капеланы, якія мелі годнасць афіцэрскую, адпраўляліся набажэнствы, выдавалася літаратура, малітоўнікі на патрэбы вайскоўцаў, панавала поўная талеранцыя. І дзякуючы гэтаму мы ведаем колькасць жаўнераў праваслаўнага веравызнання. Іх было некалькі тысяч. І калі гэта спалучыць з месцам нараджэння, з актыўнасцю ў нейкіх там арганізацыях беларускіх альбо падчас вайны, альбо напярэдадні вайны, альбо пасля вайны найчасцей, то ўжо тады на падставе гэтага параўнання можам казаць пра нейкую, як кажуць, верагоднасць таго, што яны былі беларусамі. Наш аповед пра беларусаў на заходніх фронтах Другой сусветнай вайны быў бы няпоўны без разгляду паваенных лёсаў гэтых людзей. А паваенныя лёсы гэтых людзей склаліся па-рознаму. Тыя, хто застаўся на эміграцыі, тыя, хто не жадаў вяртацца на бацькаўшчыну па розных прычынах, далучыўся ў значнай ступені да беларускай грамадска-палітычнай дзейнасці. І вось мы казалі ўжо пра гэта, што беларускія вайскоўцы, былыя вайскоўцы былі і заснавальнікамі, і актыўнымі дзеячамі беларускай дыяспоры, беларускай эміграцыі на захадзе, ў розных краінах, Вялікай Брытаніі, і у Канадзе, і у ЗША, і нават у Аўстраліі, Бельгіі таксама. Лёс гэтых людзей выглядаў такім чынам, што яны проста папоўнілі шэрагі эміграцыі, яны праяўлялі нейкую актыўнасць, большую альбо меншую актыўнасць грамадска-палітычную, культурніцкую, і бліскуча запісаліся на старонках паваеннай беларускай эміграцыі на захадзе.
А вось лёс тых іх родзічаў, якія ўсё ж наважыліся пасля другой сусветнай вайны вярнуцца ў свае родныя мясціны, склаўся, на жаль, трагічна. Пасля вайны каля 1000 так званых андерсаўцаў вярнулася на радзіму. Вярталіся ў краіну, у зусім іншую краіну, так, у зусім іншую рэчаіснасць, якую ведалі перад вайною. Так. Да вайны яны былі польскімі грамадзянамі, а вярталіся ўжо ў СССР, вярталіся ў Беларускую савецкую сацыялістычную рэспубліку, і як бы ўсе мусілі лічыцца з усімі наступствамі, якія маглі іх сустрэць. Гэтыя людзі вярталіся да хаты рознымі шляхамі. Пераважная большасць вярнулася праз Польшчу. Гэта значыць марскім шляхам. Афармлялі дакументы ў Англіі у савецкіх дыпламатычных прадстаўніцтвах. Савецкія ўлады разглядалі іх як рэпатрыянтаў, ім надавалі статус рэпатрыянтаў, і па афармленні ўсіх папераў у Англіі яны былі транспартаваны марскім шляхам у Польшчу, з Польшчы, дзе праходзілі праверку савецкія фільтрацыйныя лагеры, якія знаходзіліся на тэрыторыі Польшчы. Там менавіта гэтых людзей правяралі, кім яны, адкуль яны, што, ці ўсё адпавядае таму, што запісана ў асабістых дакументах. І ўжо пасля гэтага яны маглі уехаць на тэрыторыю СССР, гэта значыць на тэрыторыю Савецкай Беларусі, і вярнуцца ў месцы свайго даваеннага жыхарства. Так яны і зрабілі. І што трэба адзначыць, што савецкае кіраўніцтва на пачатку у дачыненні да гэтых людзей праводзіла палітыку сцягвання як мага большай колькасці. Гэта значыць, намагаліся савецкія органы заахвоціць андерсаўцаў, каб яны вярталіся з Англіі, вярталіся з захаду на радзіму. Дзеля гэтага была цэлая распачата кампанія прапагандовая, выдаваліся улёткі на рускай мове, распаўсюджваліся гэтыя улёткі сярод эмігрантаў, увага засяроджвалася на дабрабыце, на тым, што ўсё добра, што няма ніякай небяспекі, маўляў, вяртайцеся, браты. І шмат хто вярнуўся. Калі сказаць пра матывацыю, бо заўсёды вось мяне як гісторыка цікавіла матывацыя, па якіх вярталіся гэтыя людзі, здзіўляе трошкі, таму што мы ведаем, што гэта былі людзі, якія ўжо трошкі знаёмыя былі, нават не трошкі, а былі ў значнай ступені знаёмыя з савецкай сістэмай. Некаторыя з іх прайшлі праз лагеры, былі ўжо вязнямі сталінскай імперыі, а нягледзячы на гэта, так успрымалі гэту савецкую прапаганду станоўча і паехалі да хаты. Канешне, шукаючы адказу на гэта пытанне, чым яны кіраваліся, я зрабіў выснову, што яны перадусім тут жадалі вярнуцца да хаты. Шмат хто з іх пакінуў сем'і, так, родных, хтосьці пакінуў бацькоў, большасць так мела. Некаторыя мелі ўжо сем'і, напрыклад, жонкі, так, чакалі на бацькаўшчыне. Некаторыя мелі дзеці ўжо, а што цікава, некаторыя мелі дзеці, якіх яны не бачылі, таму што пакінулі родную хату, калі дзіця альбо не нарадзілася, альбо толькі нарадзілася і было немаўляцем. Таму як бы, канешне, туга, сум па радзіме, па сваёй малой радзіме, вось гэтыя хатнія, сямейныя абставіны, яны былі тым чыннікам, які прадвызначыў вяртанне гэтых людзей. Так, яны, тым больш, што, як бы, відаць, большасць з іх была пераканана, што яны не былі жаўнерамі ворага, яны былі жаўнерамі антыгітлераўскай кааліцыі, яны змагаліся таксама, як Чырвоная армія з немцамі, і, не думалі, што яны будуць разглядацца як нейкія злачынцы, таму што ўрэшце рэшт змагаліся на адным баку барыкады, не на супрацьлеглым баку, толькі на тым самым баку, правда? Вось. І гэта ўсё разам як бы паўплывала на рашэнне аб вяртанні. Савецкі бок, як я ўжо сказаў, намагаўся, каб як мага больш людзей вярнулася.
І былі такія выпадкі, калі, напрыклад, некаторыя жаўнеры былыя вярнуліся да хаты, адразу ж іх прымушалі адпаведныя органы пісаць лісты да сваіх сяброў, знаёмых, тых саслужыўцаў, якіх яны пакінулі ў Англіі, і яны іх мелі пераконваць у тым, што ўсё спакойна, ўсё добра, што ніхто іх там не пераследуе. Вось там мне даводзілася бачыць такія лісты, і бачна, што гэта лісты, які пісаліся пад дыктоўку. Гэта не ішло ад сэрца. Так, людзі не самі гэта прыдумлялі. Яны ўжо пачыналі разумець, што яны зрабілі памылку, калі вярнуліся. Што ніхто не будзе тут іх разглядаць як герояў, хутчэй як наадварот, як ворагу. Але не мелі выйсця. Так, вось у адным з лістоў я памятаю, былы вайсковец пісаў да свайго сябра ў Лондоне, ён казаў, што вось, маўляў, памятаеш, нам там казалі ангельцы, што мы поедем да белых мядзведзяў, усё гэта неправда, усё як да вайны, жывем, усё добра, я маю коня, маю гаспадарку, штонядзелю хожу ў лазню, ёсць магчымасць пайсці там на танцы. Такія, ведаеце, моманты, вось гэта тое, да чаго змушалі людзей, так, пісаць такую лухту, таму што гэта сапраўды не адпавядала сапраўднасці. І вось калі ўжо усе, хто хацеў вярнуцца, ўжо вярнуўся, і ўжо было відавочна, што ніхто больш не паедзе. Ну, можа, адзінкавыя выпадкі, але як бы савецкі бок уже не мог разлічваць на тое, што яшчэ некага звабіць у СССР, то тады, як кажуць, ужо савецкая сістэма паказала сваё сапраўднае аблічча. Людзі, якія вярталіся ў СССР, вось гэтыя былыя жаўнеры польскіх узброеных сіл на захадзе, іх адразу стаўленне да іх было адразу такім варожым. У тых анкетах, якія яны запаўнялі падчас праходжання фільтрацыі, у савецкіх лагерах фільтрацыйных рубрыцы ці служыў у войсках ворага, пісалі звычайна, што служыў у генерала-здрадніка Андерса. Так, гэта як бы з самага пачатку ўжо вызначала стаўленне СССР, стаўленне савецкага кіраўніцтва да гэтых людзей. Праўда, гэта ўжо казала аб тым, які лёс можа іх сустрэць. Потым, калі яны ўжо вярнуліся да хаты, іх бралі пад кантроль, іх кантралявалі, за імі сачылі, і што істотна, пазбавілі іх усялякіх сацыяльных правоў, пазбавілі іх правоў ветэранаў вайны. Яны не карысталіся правамі ветэранаў вайны, у адрозненні ад сваіх, напрыклад, сяброў, суседзяў, якіх лёс закінуў у Чырвоную армію. Ось, гэта было вельмі крыўдна. На працягу ўсяго існавання СССР гэтыя людзі не лічыліся ўдзельнікамі вайны. Некаторыя з іх страцілі рукі, ногі, здароўе. І гэта было запісана ў ваенным білеце. Напрыклад, што не мае рукі, што там быў паранены асколкам, але у іншай рубрыцы, на наступнай старонцы ваеннага білету ўжо была такая як бы нататка, што удзельнікам вайны не з'яўляецца. Так, вось гэта было вельмі крыўдна з маральнага гледзяшча. Але гэтым людзям давялося таксама яшчэ і выпрабаваць на сабе і фізічныя здзекі. Некаторыя з іх былі арыштаваны ў 48-49 годзе, інкрымінавалі ім антысавецкую дзейнасць, антысавецкую агітацыю. Ну, трэба сказаць, што не беспадстаўна. Чаму? Таму што гэтыя людзі не ўпісваліся ў агульны такі штучна створаны вобраз савецкага чалавека. Так, савецкі чалавек такі дысцыплінаваны, такі, правда, адданы партыі, такі, правда, ўсё кажа паслухмяны, такі, ўсё слухае, што яму кажа партыя. Так. А гэта былі людзі, якія пабачылі тое, чаго не павінен быў бачыць звычайны сярэднестатыстычны савецкі чалавек. Яны бачылі, як выглядала рэчаіснасць на захадзе, у той жа Англіі. Яны мелі параўнанне. І, канешне, калі яны прыехалі да хаты, яны бунтаваліся. Яны не маглі знайсці сябе, свайго месца
у савецкім грамадстве, так, бачылі, што свет выглядае па-іншаму, што ён можа выглядаць па-іншаму, што людзі жывуць значна лепш, чым на захадзе, чым тое, што кажа савецкая агітацыя, савецкая прапаганда. І яны дзяліліся, не баяліся, дзяліліся сваімі ўражаннямі, са сваімі сваякамі, са сваімі суседзьмі, што потым выкарыстала савецкая бяспека дзеля таго, каб абвінаваціць іх у такой антысавецкай прапагандзе. Ну і апагеем пераследу, апагеем савецкіх рэпрэсій у дачыненні да гэтых людзей была масавая дэпартацыя, якая фактычна адбылася ў адну ноч з 31 сакавіка на 1 красавіка 1951 года. МДБ, тагачасная бяспека, правяла такую масавую дэпартацыю так званых андерсаўцаў на тэрыторыі савецкай Беларусі, савецкай Украіны, але таксама і ў Прыбалтыцы, напрыклад, у Літве, дзе таксама некалькі было жаўнераў, былых жаўнераў польскіх узброеных сіл на захадзе. Таму у адну ноч гэтых людзей арыштавалі, у адну ноч загадалі ім спакавацца і вывезлі у глыб СССР, вывезлі ў Іркуцкую вобласць разам з сем'ямі. Агулам, паводле падлікаў гісторыкаў, з тэрыторыі Беларусі было вывезена 888 былых жаўнераў. Разам з сем'ямі гэта было нешта нават каля 5000. Так, таму што жонкі, дзеці, часамі нават далейшыя сваякі таксама падлягалі дэпартацыі. Дэпартацыю суправаджала канфіскацыя маёмасці, гэтым людзям забрана ўсё, у тым ліку вайсковыя памяткі, узнагароды, ўсё, што сведчыла пра іх удзел у баях на заходніх франтах. І вось такім чынам, пазбавіўшы іх нерухомасці, пазбавіўшы іх уласнай гаспадаркі, уласнага жыцця, іх вывезлі у адміністрацыйным парадку у Іркуцкую вобласць, дзе гэтыя людзі знаходзіліся ажно да сярэдзіны 50-х гадоў, уласна кажучы, да пачатку дэсталінізацыі. Калі вось распачынаецца у Савецкім Саюзе адліга хрушчоўская, то толькі тады яны атрымалі права вяртацца да хаты. На тэрыторыі Сібіры яны знаходзіліся ў якасці спецпасяленцаў. Што такое спецпасяленец? Гэта значыць, што працуе пад наглядам улады, пад наглядам міліцыі. Нельга пакідаць сваёй мясцовасці, у якой жывеш. Вось, увесь час цябе кантралююць і цяжка працуеш. І вось у такіх жахлівых умовах гэтыя людзі некалькі гадоў былі ў Сібіры. Заслугоўвае ўвагі яшчэ фармулёўка, якая вельмі часта сустракаецца ў асабістых дакументах былых жаўнераў. Чаму іх вывезлі? Так, нейкая мусіла быць падстава, юрыдычная падстава, так, нейкая матывацыя, нечым гэта трэба было аргументаваць, нечым абгрунтаваць гэту жахлівую дэпартацыю. І вось калі чытаеш, то, канешне, робіцца жахліва. Так, гэта паказвае, наколькі нелюдскай была тая сістэма, у якой яны жылі, у якой апынуліся былыя жаўнеры польскіх узброеных сіл на захадзе. Разумееце, фармулёўка гэта гучыць, я дазволю сабе зачытаць яе в оригинале. В составе семьи, подлежащей выселению, членов, награжденных орденами и медалями Советского Союза, служивших в советской армии во время Отечественной войны, участников партизанского движения, а также находящихся на службе в советской армии в настоящее время и других особых заслуг перед Родиной не имеется. В Великой Отечественной войне участие не принимал. В связи с вышеуказанным подлежит выселению в отдаленные районы Союза СССР. Вось, разумееце, гэта падстава, юрыдычная падстава для высялення, для дэпартацыі андерсаўцаў. Гэта фактычна тое, што мы адзначалі раней. Так, это былі людзі, якія не ўпісваліся ў штучны шаблон савецкага чалавека, так, якія, нягледзячы на тое, што ваявалі з тым жа ворагам, з агульным ворагам, што СССР, але сваімі ніколі не былі. Апошнім эпізодам гэтай трагічнай гісторыі былі падзеі пасля дэсталінізацыі,
калі ім дазволілі вярнуцца да хаты, частка з іх, дарэчы, не вярнулася да хаты ў савецкую Беларусь, толькі адразу ехалі ў Польшчу, таму што тады адбывалася яшчэ апошняя рэпатрыяцыя. Польшчу можна было выехаць у другой палове 50-х гадоў. Вось некаторыя з іх скарысталіся, але ўсё ж большасць вярнулася на месцы свайго сталага даваеннага жыхарства. І ўвесь гэты час яны жылі з таўром здраднікаў, чужых, варожых, адчувалі на сабе абразы, стаўленне, агіду, усю, весь бруд, які выліваўся, і не былі, яшчэ раз падкрэслю, удзельнікамі вайны, не былі ветэранамі вайны. Так, гэта было вельмі крыўдна для людзей, якія страцілі здароўе, страцілі сваё, кажуць, кавалак свайго жыцця, ахвяравалі змаганню з гітлерызмам, а ўзамен за гэта атрымалі вось такую у двух косці узнагароду. Сітуацыя змянілася на лепшае ўжо пасля распаду Савецкага Саюзу, пасля атрымання Беларусі незалежнасці, калі былыя андэрсаўцы нарэшце дачакаліся ў 93 годзе, калі быў прыняты новы закон аб ветэранах, то ім надана статус удзельнікаў вайны, статус ветэранаў, іх зраўняна фактычна ў сацыяльным сэнсе, у сэнсе сацыяльных палёгкаў розных з, напрыклад, з былымі чырвонаармейцамі. Канешне, для іх гэта была палёгка, але трэба сказаць, што гэтай палёгкі дачакаліся толькі нешматлікія. Таму што час, на жаль, робіць сваё, і ў 90-х гадах было ўсяго некалькі дзесяткаў андэрсаўцаў. З цягам часу зрабілася іх яшчэ менш. Некалькі гадоў таму назад памёр апошні з іх. Вось такім чынам склаўся лёс тых, хто вярнуўся на бацькаўшчыну. Так, вельмі трагічны лёс. Я лічу, што гэтыя людзі, якія так няслушна былі забытыя на радзіме, у найлепшым выпадку былі пра іх нешта ведалі, але не казалі, ніхто адкрыта не казаў. Вось я лічу, што прыйшоў час, калі грамадства павінна пра іх ведаць і аддаць ім належную пашану. Гэта зноўку ж сведчанне з аднаго боку удзелу беларусаў у другой сусветнай вайне на ўсіх фронтах, а не толькі на ўсходнім фронце. А з другого боку, гэта таксама яскравае сведчанне таго польска-беларускага братэрства зброі, пра якое мы ўжо казалі раней.